Ці скарыстаўся службовым становішчам Лукашенка, прыляцеўшы на борце нумар 1 на выпускны сына ў Пекін. Скліканы афіцыйным менскам брыфінг у Радзе бяспекі ААН пра атаку на аўтобус адказ на другі ультыматум Зяленскага, мяркуе Валер Кавалеўскі. Якіх вазёраў трэба асцерагацца ў спёку і чаму кандыцыянер не прадмет раскошы, а стратэгічная неабходнасць? Парады экспертаў. У Беларусі пагражаюць заблакаваць Spotify. У Палаўцы паказалі спектакль паводле твору сакрэтнага аўтара. Добры дзень, гэта Пік Свабоды, з вамі Ганна Соусь. Мы расказваем пра галоўныя падзеі 30 чэрвеня і тлумачым, што яны значаць. Пастаўце падабайку нам зараз, напішыце каментар пасля і падпішыцеся на наш канал. Александр Лукашенко выправіўся ў Кітаі не толькі з афіцыйным візітам. Ён прысутнічаў на выпускным сына Мікалая. Сёння ў Пекіне прайшла цырымонія ўручэння дыплёмаў выпускнікам першай сумеснай адукацыйнай праграмы БДУ Пекінскага універсітэта па спецыяльнасці біятэхналогія. Сярод тых, хто атрымаў дыплём, Мікалай Лукашенко. Цяпер ён мае 2 дыплёмы БДУ Пекінскага універсітэту. Перад цырымоніяй ўручэння дыплёмаў Александр і Мікалай Лукашэнкі сустрэліся з кіраўніцтвам Пекінскага універсітэту. Назіральнікі не выключаюць, што выпускны сына і стаў адной з прычынаў неанансаванага візіту Лукашэнкі ў Кітай. Гэта яшчэ адзін чарговы соцень, калі не тысяч прыкладаў выкарыстання службовага становішча ў прыватных сямейных інтарэсах. Фактычна гэта сямейнае мерапрыемства, але Лукашенко выдаткаваў на гэта сродкі, звязаныя з пералётам, гэта гатэлі, суправаджаючыя асобы, ахова. Гэта ўсё вельмі значныя выдаткі. Здаецца нават, што і візіт у Кітай быў прымеркаваны перадусім, каб прысутнічаць на выпускным свайго сына, а ўжо сустрэча з кіраўніком Кітая адбывалася як бы ў дадатак дзеля таго, каб абгрунтаваць нейкія дзяржаўныя мэты. Мы ведаем, што Лукашенко не першы раз так паступае. Зразумела, што ў дэмакратычных краінах палітык павінен вярнуць усе гэтыя дзяржаўныя сродкі ў бюджэт і таксама панесці палітычныя наступствы. Нават за гэта бываюць і выстаўляюць імпічменты, здымаюць з пасаду. Але Лукашенко, як мы ведаем, ужо на працягу дзесяцігоддзяў робіць гэта сістэматычна. Ён мае 20 рэзідэнцый, ён выкарыстоўвае службовы транспарт, 25 аўтамабіляў у яго асабістым гаражу, самалёты і лётае ў адпачынак, а за гэта ўсё плацяць беларускія падатнікі. Увечары 29 чэрвеня Беларусь склікала Раду бяспекі ААН праз атаку на аўтобус з дзецьмі пад Бранскам. Сталы прадстаўнік Беларусі пры ААН Валянцін Рыбакоў заявіў, што аўтобус атакаваў украінскі дрон. Украина сразу же заявила о непричастности к атаке на автобус. Сегодня у нас есть доказательства того, чтобы ответственно заявить. Атака на белорусский автобус была совершена ударным беспилотным летательным аппаратом украинского производства. Тот, кто совершил удар по белорусскому автобусу, действовал преднамеренно и провокационно. Такие действия сознательны, направлены на эскалацию конфликта и на втягивание Беларуси в вооруженный конфликт между Россией и Украиной. Это попытка создать повод для того, чтобы столкнуть Беларусь с Украиной и вовлечь нашу страну в войну. Рыбакоў дадаў, што паміж Менскам і Кіевам працягваецца прафесійны канфідэнцыйны дыялог, у тым ліку ў пытаннях абмену палоннымі і целамі загінулых. Украінскі бок заявы на брыфінгу не каментаваў. Раней Кіеў назваў інцыдэнт інфармацыйнай правакацыяй Крамля. Паводле генштаба ЗСУ, у названы перыяд украінскія сілы не прымянялі беспілотнікі па цэлях у Бранскай вобласці. Брыфінг Рады бяспекі ААН – гэта адказ Беларусі на другі ультыматум Зяленскага, які тычыўся інфраструктурных праектаў на тэрыторыі Беларусі, ужо пасля таго, як ён абвесціў пра выкананне першага свайго ультыматума датычна рэтранслятараў. І мне здаецца, што Мінск тут вымушаны быў агрызнуцца, і інцыдэнт з аўтобусам для гэта падыходзіў. Але самае галоўнае для Беларусі было, магчыма, нават важнейшае за інцыдэнт з аўтобусам звярнуць увагу на тую рыторыку, якую мы чуем зараз з боку украінскага кіраўніцтва з пэўнымі такімі намёкамі, пагрозамі, ультыматумамі. І тут трэба адзначыць, што многія прадстаўнікі выказаліся супраць эскалацыйнай, такой распальваючай рыторыкі, якая можа прывесці да пашырэння геаграфіі ўзброенага канфлікту. Многія дэлегаты таксама казалі пра тое, што ў гэтага канфлікта не можа быць ваеннага рашэння і трэба карыстацца дыпламатычнымі сродкамі, каб дээскаліраваць і не дапусціць распаўзання вайны. В гэтым кантэксце прыводзіўся прыклад такой дзейснай дыпламаты, гуманітарныя абмены паміж Расіяй і Украінай, якія адбываюцца на тэрыторыі Беларусі.
Начальник управления сувязі паветраных сил Збройных сил Украины Юрий Ігнат заявіў у эфіры украінскага тэлемаратону, што адключэнне рэтранслятораў на тэрыторыі Беларусі істотна абмежавала магчымасці расійскіх вайскоўцаў кіраваць ударнымі беспілотнікамі ў рэгіёне. Дрони нікуди не ділись, вони як літали, так і літають. Але це послабило, звісно, можливості противника управляти цими дронами в реальному часі в тих регіонах, де знаходяться, власне, ці вишки. Ті вишки, які були встановлені вздовж з українським кордоном білоруським, дозволяли передавати на велику відстань сигнал оператору, відповідно, на станцію. Прадстаўнікі афіцыйнага Менску праігнаравалі паседжанне на 62-й сесіі Рады правоў чалавека ААН у Жэневе, на якім выступіў спецдакладчык па правах чалавека ў Беларусі Нілс Муйжніекіс. Паводле яго, нядаўняе вызваленне палітвязняў стварае ілюзію паляпшэння сітуацыі з правамі чалавека, тады як рэпрэсіі ў краіне застаюцца сістэматычнымі. Дакладчык ААН заявіў, што ў Беларусі больш палітвязняў на душу насельніцтва, чым у любой іншай краіне свету. На слуханнях у Жэневе прысутнічала былая палітзняволеная журналістка Кацярына Андрэева, вызваленая ў сакавіку. Сярод ключавых рэкамендацый спецдакладчыка быў заклік да беларускіх уладаў спыніць выкарыстанне гэтага так званага экстрэмісцкага заканадаўства супраць дзеячоў культуры, адукацыі, супраць незалежных кнігавыдаўцаў, журналістаў, людзей мастацтва, якія зазнавалі і зазнаюць пераслед у Беларусі. Акрамя таго, спецдакладчык заклікаў улады Беларусі неадкладна спыніць прымусовыя выдварэнні грамадзян Беларусі з краіны, аднавіць магчымасць доступу да нацыянальных дакументаў і спыніць пераслед як людзей, якія былі дэпартаваны з Беларусі і знаходзяцца цяпер у выгнанні, так і ціск на іхныя сем'і. Цікава, што падчас гэтай прамовы прадстаўніца Беларусі, афіцыйная прадстаўніца Беларусі у ААН і іншых міжнародных арганізацыях у Жэневе Ларыса Бельская адсутнічала. У Беларусі працягваецца анамальная спёка. Учора ў Пінску быў зафіксаваны абсалютны тэмпературны рэкорд за 145 гадоў метэаназіранняў – 40,4 градусы. Пінчукі нават смажылі яйкі на сонцы. Сёння тэмпература зноў дасягае 37 градусаў, у Менску да 33. На палях гарыць збожжа. На фоне спёкі ў Беларусі прайшлі навальніцы, у выніку якіх пацярпелі 14 паселішчаў. На Гомельшчыне і Магілёўшчыне упала больш за 170 дрэваў, пашкоджаны 13 аўтамабіляў, дахі 52 жылых дамоў і дзясяткаў гаспадарчых будынкаў. Сіноптыкі і медыкі заклікаюць беларусаў пазбягаць знаходжання на сонцы ў гадзіны найбольшай актыўнасці, піць больш вадкасці і уважліва сачыць за самаадчуваннем. Таксама важна не атруціцца ў спёку. Все, что мы едим при такой температуре, потенциально может быть опасно высоким обсеменением бактерий, которые для нас опасны. Любая еда, вот, например, мясо, рыба, молочные продукты, что угодно, рис, макароны, рыбные продукты, все может содержать большое количество бактерий, и их рост настолько быстрый при таких температурах, что за час-два на жаре, на открытом воздухе продукт может быть испорчен. По поводу воды. Водоемы опасны, когда они цветут. Этого пока не произошло, но чем именно опасны цветущие водоемы? Дело в том, что вот эти сине-зеленые водоросли, которые размножаются, они выделяют токсин. Именно этот токсин опасен для человека. Он вызывает раздражение кожи, слизистых. При попадании в глаза будут развиваться конъюнктивиты. Если выпить достаточно много такой воды, то будут и гастроэнтериты, отравления. Синоптыкі не выключаюць, што спёка можа працягнуцца яшчэ некалькі дзён, і гэта не глобальнае пацяпленне, тлумачыць навуковец Сергей Бессараб. Мы назираем не глобальное потепление, мы назираем глобальную климатычную дестабилизацию. Клімат планеты робіцца непрадказальным, і надвор'е ўжо працуе як разгойданыя рэлі. Парушэнне цыркуляцыі стратасфернага ветра, так званых джет-стрымаў, прыводзіць да таго, што ўлетку да нас накідвае теплавы купал з Сахары, а ўзімку той жа механізм кідае на Беларусь глыбокія арктычныя маразы. Гэта два бакі адной і той жа з'явы. Кандыцыянер, то бок індывідуальная цеплавая помпа, гэта ўжо не элемент раскошы. Гэта стратэгічная неабходнасць. Падчас экстрэмальнай летняй спёкі кандыцыянер абараняе сэрца ад гіпертэрміі, а ўзімку ён з'яўляецца найбольш энергаэфектыўным сродкам абагрэву. Так што усталёўваць, безумоўна, патрэбна. Але не трэба забываць, што адначасовае ўключэнне мноства такіх прылад здольнае выклікаць сур'ёзныя блэкаўты. Бо беларускія электрасеткі, яны прынцыпова не разлічаныя на працу пры экстрэмумах.
Міністэрства падаткаў і збору Беларусі паведаміла пра магчымае абмежаванне працы музычнага сервісу Spotify у Беларусі. Паводле ўладаў, Spotify не сплачвае падаткі з даходаў, атрыманых ад беларускіх карыстальнікаў. З кампаніяй каля паўгода вядуцца перамовы аб добраахвотным пагашэнні доўгу. У адваротным выпадку ўлады пагражаюць абмежаваць доступ да сервісу ў Беларусі. Былая палізневоленая Марыя Калеснікава стала стыпендыяткай інстытута Маккейна пры Дзяржаўным універсітэце Арызоны. Праграма Kissinger Fellowship прызначаная для падтрымкі лідараў у сферы знешняй палітыкі і нацыянальнай бяспекі. Цягам году Калеснікава будзе працаваць над пытаннямі, звязанымі з Беларусю і трансатлантычнай палітыкай. Учора і сёння ў Варшаве прэм'ера спектакля «Наступны прыпынак» тэатру «Вольныя купалаўцы». Гэта пастаноўка рэжысэра Александра Гарцоева паводле твораў аўтаркі, якая хаваецца пад псеўданімам Каміла Цень. Галоўныя героі, кантралёрка грамадскага транспарту і яе напарнік разблытваюць загадкавае знікненне маладога чалавека ў адным з менскіх паркаў. Спектакль ідзе на трасянцы з польскімі субтытрамі. Восенню купалаўцы плануюць невялікі тур са спектаклем па гарадах Польшчы. Гэта былі навіны 30 чэрвеня. У нас толькі правераная інфармацыя і вартай даверу каментары. З вамі была Ганна Соусь. Чакаем вашых падабаек, водгукаў і парадаў.